Фух, ну что, ребятушки, мы в Берне. Меня зовут Саша Ивулин, это город Ступеня. Мы продолжаем путешествовать по Европе, по Швейцарии и рассказывать вам о классных белорусах, которыми стоит гордиться. Регор, почему мы приехали в Берн? У нас сегодня вельми классный день, да и у вас вельми классные ближайшие 20-25 хвилин, мы не видим, сколько там отрымается. Сутін, вас чекают Тумаркина, Саша Ивулин, Регора Ступеня, Олесь Сапега, Мария Русак. Просто бум! Короче, лайк, коммент, подписка, чтобы это видео увидело как можно больше людей. В Берн, столица Швейцарии. Мы погнали, короче. Ну давай, твое любимое. Так само пропогнали, ці гэта топ. Ну давай, что ты хочешь? Белорусский Берн гэта топ. Вперед! Дело в том, что в Берне сегодня просто случайно открылась выставка Хаима Сутина. Грех было не зайти. У меня ощущение, что это реально почти Ева. То есть Сутин немножко потренировался, поработал над собой, поработал над всем. И что мы видим? Оп. Ну, мне кажется, что это, знаешь, пробник Евы был. Нет? Вот это, кстати, на самом деле похоже на картину, которую я пытался продать в первом выпуске. Какие у тебя впечатления? Давай мы не будем подманывать людей и не будем казать им, что мы в ничем разбираемся. Не, ну слушай, про это все знают, что он автор Евы. Уже по традиции в первом выпуске мы рассказывали с помощью Никиты Монича про Шагала. Здесь мы тоже сделали мостик, и Никита Монич рассказывает, почему Хаим Сутин это тоже топов за топ. Если мы говорим чисто про, скажем, про мощь художника, мощь не в смысле совокупное количество оценок, там, техника, артистизм и так далее и прочее, а именно про художественную неукротимость и силу живописи. Не цвета, не задумки, не оригинальности подхода, а именно вот типа живописная сила. Когда человек берет холст, берет тряпку, берет краски и этими красками что-то там на холсте рисует. Сутин гораздо более мощный художник, экспрессивный, экспрессионистский художник, чем Шагал. Гораздо больше похож на вот этого, знаешь, то ли шамана, то ли какого-то безумного пророка, который прям вот сердце вырывает типа из собственной груди и вот несет, и оно светится, пылает. Даже вот так вот. У Шагала оно светится, а у Сутина оно пылает. Вот, наверное, так можно метафорически это сравнить. Что касается, например, цен на этих двух художников, Сутин более дорогой художник и более, ну что ли, востребован на аукционах, но это вполне возможно связано просто с количеством вещей. У Шагала больше объем, гораздо больше он создал, и Шагал более разный по уровню. То есть вот у него есть невероятная жемчужина, у него есть очень много добротных работ, и у него есть какое-то количество халтуры, которое все еще Шагал, но при этом еще и халтура. В то время как у Сутина, я так понимаю, в значительно большей степени, ну как бы нижняя планка контроля качества проходила, он был более беспощадным к себе и к тому, что он делал. Скажем так, Шагал художник попроще, а Сутин художник посложнее. Больше сподобался той чел. Вот это. Чому він тобі більше за все сподобався? На меня подумал. А мне больше за все сподобалась ось эта картина. Загляди, какая она просто, блин, прикольная. В том плане, что мне кажется, что это как смерть. Типа голова и вот это как руки. До речі, на зоне ДС люблю. Да. Она называется могила. Чему она называется? Ну, потому что вот много вот таких, и оно как могила, типа. Ну, мы с тобой себе смерти нагадываем. Не, ну, погляди, Мы ну, разгадали. ну, блин, ну, такая, типа, оп, как смерть, вот эта голова, и такой, оп, глубоко. Нормально. Все, что мы зразумели, это то, что Сутин топ. Ну Наше. что, Ну. Сміловичі, город Мінськ, Беларусь. Якія пытанні ще можуть бути? Перед тим, що прошу зауважити, то що шмат дівчат тепер почали писати по-нормальному слово «Білорусь» на різних мовах. Не White Russia, не White Russland и так далее. Километр за километром берем, отвоевываем. Introduction. Grew up near Minsk. Побач с Минском родился. Сутин – это тоже история успеха. Мальчик из
значительно более бедной семьи, которого, в отличие от Шагала, все-таки били, судя по всему, за то, что он пытается рисовать, который, как рассказывает его житие, да, вот это вот такая полумифическая биография, продавал сковородки семейные, чтобы купить какие-то средства, пищи, инструменты, чтобы продолжать рисовать. То есть такой мальчик, обуреваемый страстью из ортодоксальной еврейской семьи, где вообще рисовать нельзя. Ну, то есть нельзя делать фигуративную живопись. В Библии ж написано впрямую. Он это все преодолевает, оказывается, в Минске у Кругера, потом в рисовальной школе в Вильнюсе, и потом внезапно в Париже. И ему жрать нечего. И он там и голым рисует, потому что комплект одежды один. И пока еще вроде бы, в чем-то похоже на шагаловскую историю. Но все на максимально выкрученной ручке контрастности. Если Шагал красив, Шагал нравится людям, хотя ведет себя, конечно, как сволочь иногда, то Сутин создает впечатление, эффект некрасивой подруги, да, дружит с Модильяни, Модильяни принц Монпарнаса, а Сутин это горбун отверженный с проклятием на челе. Такой асоциальный, не умеющий построить отношения, плохо говорящий по-французски долгое время и чуть ли не до конца своей жизни, колбасящий в своей келье нечто невероятное. Он достигает успеха. В его случае это кажется уже совсем почти удачей. Находит его коллекционеры, выкупает все, и, что есть. Сутин, наконец, получает материальную независимость. Но в результате, если Шагал бежит от нацистов и спасается в Соединенных Штатах, его вывозят. Специальная инициатива, кстати, по вывозу еврейских людей искусства из Франции, то Сутин бежит и умирает от язвы. И его тайно привозят в Париж сделать операцию. Операция неудачна. В итоге он все-таки умирает. Это два очень контрастных пути. Мне кажется, оба они могут откликаться. Например, у нас с тобой или у тех, кто сегодня проживает или недавно проживал что-нибудь подобное, опыт недобровольной миграции, опыт радикальной смены собственной жизни. Если вы ищете точки опоры, если вам нужна, неважно, терапия или подсказчик в этот турбулентный этап вашей жизни, попробуйте либо Сутина, либо Шагала, потому что это очень психологически разные модели. Значит, каждому может помочь либо один, либо другой. Тейк мой именно в том, что мы разные, и белорусское искусство или искусство с белорусскими корнями способно предложить каждому. И Шагал с Сутиным здесь чемпионы. В смысле, наши такие генералы в этой команде. Что еще про Сутина расскажешь? Да все, я больше чего не веду. Можем, конечно, черговый раз узгадать еще решт, что дякую, Виктор Дмитриевич Бабарыка, что привез Еву нам. Давай, Рыгор, какая твоя главная мысль после того, как мы посетили эту выставку? Я думаю, что досить прикольно, что чоловік, звичайно, білоруський, коли народжається, то він нічого особливо не ведає про свою культуру. І тільки дякуючи самому собі, своїм власним намаганням, він може розплющити очі, щоб довідатися, що ягоная культура цієйная. Топ. Реально, вот ты же никогда Сутина не знал, никогда Костюшка не знал. У вас в Солигорске вообще ничего не было. А благодаря вот этой поездке уже так просветился. Как вы бачите, Орша решила самореализоваться. Ну, что есть, то есть. Ну что, едем далее? У тебя только два панча, реально. Едем далее и погнали, и все, вот это вот все. Рыгор, надо больше разнообразия. Это топ? Топов за топ. Рыгор, ты там живы? Я тут. Hello, hello. Ось мне, коли мы ехали в Берн, Рыгор прожужжал все в уши. Тумаркіна, топ. Вибітна жанчына, распавядзі нам, калі ласка, чаму яна насамрэч такая выбітная. Тумаркіна, яна же акадэмік. У яе акадэмічная адукацыя, разумееце. Першы прафесор жанчына філосаф. Это зараз модна казаць PhD. Професор.
доктар, яны калегі. Таму і Рыгору гэта не абыякава, гэта жанчына. Гэта было вельмі складана і амаль нерэальна здзейсніць 100 год таму. Літаральна 100 год таму. Это было нерэальна. Я ведаю, што зараз для мяне гэта таксама будзе нерэальна. Вот у гэтыя часы пайти адвучыцца, уладкавацца ў універсітэт, хутчэй сяго я не здолю. А яна 100 год таму жанчына змагла. Тумаркин-век. Переулок Тумаркиной. Она родился у Дубровни, а Дубровна это амаль Орша, а у Орш казали, у Дубровна все роўна. Мне здаецца, што гэта менавіта гісторыя аб тым, што там было ўсё роўна. Ці ведаюць дуброўцы про Тумаркину? Я уверен, что нет. Напишите в комментариях, если вы из Дубровна и вы знаете, кто такая Ці Тумаркина. калі-небудзь чулі? Першых жанчын прафесараў і акцэнтаў Еўропы вельмі шмат. Яны ўсе просто маюць там нейкія свае адценні, і яна першая жанчына-прафесар, таму што там, да, жанчына-прафесар філасофіі, што як бы яна акурат мела права прымаць доктарскія іспыты, мела права рэцэнзаваць выніковыя дысертацыі і гэтак далей, і гэтым яна асабліва адрознівалася. Ну і плюс тое, што яна сидзела ў сенаце, дзе сидзець жанчынам не прынята. І гэта ў тыя часы, калі жанчыны мелі права сидзець дома, варыць баршчы, разумееце? Мы не можам зараз гэта ніяк ацэніць, таму што, ну, што тут такога? Ну, прафесар, гэта, конечно, круто, гэта лайк, але ў тыя часы гэта было рэальна дасягненне. Гэта як, ну, палецець у космос. Нават сённяшнія часы жанчыны змагаюцца за свае правы, паказваюць усім там сваім паводзінамі, што ўсё яшчэ не раўнаправе, а ў тыя часы ўвогуле как бы людзей забівалі за такія словы. Мы зараз знаходзімся ля універсітэта Берна, таксама вельмі іміджавы універсітэт у Швейцарыі. Так як яна тут выкладала, гонарі імя Тумаркіны назвалі, ну не цэнтральную, но вельмі папулярную для студэнтаў вуліцу. Не ўпэўнены, што яны ведаюць Тумаркін-век, адкуль растуць гэтыя хвасты, але ну мы-то з вами цяпер ведаем. Магу распавесці пра ейнае персанальнае жыццё. Дадам некалькі словаў, што насамрэч яна была вельмі адметная тым, што яна жыла з іншай жанчынай у так званым бостанскім шлюбе. То бок некаторыя жанчыны жылі разам, дзякуючы чаму яны былі больш фінансава самастойнымі і гэтак далей. І, канешне, некаторыя людзі падазраюць, пэўна, што гэта не проста бостанскі шлюб, што дзве жанчыны жывуць разам, а што гэта значыць нешта большае. Тым больш жанчына, з якой яна жыла, акурат была вельмі актыўнай суфражысткай, яна таксама купіла адзін з першых аўтамабіляў, і гэта, канешне, азначала тое, што яны былі сапраўднымі феміністкамі. Кожны мае права жыць так, як хоча. Дапускаецца, калі жанчына жыве з жанчынай, і мала дапускаецца, калі мужчына з мужчынам. Не? В Дубровна, чтобы ты понимал, ну там ничего нету. Ну то есть там может быть стоит памятник Ленину, а больше я ничего не помню. А там больше нічога і не патрэбна, каб было. То, што там стаіць ужо помнік Леніну, гэта ўжо, як любяць у Беларусі называць, культурная сталіца Беларусі. Все, зашинено. Прабачце, беларусы, сёння шоу не будзе. Зачынена? Зашинено. А там? Не, нікога нават няма. Паехалі дадому. Смотрите, какой видок. Красота. Ребятушки, мы реально очень старались зайти вовнутрь этого замечательного университета в Берне, чтобы показать вам еще гоноровую табличку, гоноровую шильдочку, якая вось у гонор нашей славутой земляшки, але у нас не атрымалось. При тым, что тут не только есть шильда, тут таксама есть целая навуковая программа, называется Анна. Так что подавайтесь, атрымлівайце тут адукацыю, ходите по скверах Ганны Тумаркіной. Все, пишем. Давай. Что это такое? Ну, гэта шыльда, якая павінна была быць на дзвярах маёй кватэры ў Цюріху. Маю кватэру як доктар навук. Распавядзі. Доктар навук у гісторыі архітэктуры. Вельмі спецыфічная прафесія, але ёсць такая. Зараз працую ў вялікім універсітэце політэхнічным, які называецца ЭТХ. Самая вялікая політэхніка ў Швейцарии. В двух словах, почему это топовый топ? Таму што вельмі вялікі даследчы універсітэт, ёсць вельмі вялікая колькасць тэхнічных спецыялізацый,
вельмі вялікая колькасць фінансавання, і тут прям збіраюцца лепшыя прафесара, выкладчыкі ўсяго свету. Цяжка сказаць, ці ёсць нейкія калегі з Беларусі, хіба ёсць. Я буду вельмі рада, калі хто-небудзь хто гэта будзе глядзець, са мной скантактуецца. Але вельмі вялікі універсітэт, больш за 50 тысяч студэнтаў і выкладчыкаў. І таму, конечно, гэта вельмі крутая гісторыя. Хацелася б, каб было больш беларусаў, але гэта не так дзіўна, як можна падавацца. В прынцыпе, вельмі шмат таленавітых беларускіх даследчыкаў ёсць ва ўсіх універсітэтах свету. Слушай, ну тебя можно назвать новой Тумаркиной? Тумаркина 2.0. Новая Тумаркина. Ну, може бути, праз некаторы час, тому що все ж таки я ще не професор зараз. Калі мы кажам про Тумаркину, табе, як чалавеку, які працуе вось у навуковай працы, ну гэта быў такі палёт у космос? Мне падаецца, тады гэта быў проста палёт у космос, нереальна. Таму што як бы зараз, калі ты жанчына і ты дамаглася пазіцыі прафесара, гэта супер круто, а тады я прям не ўяўляю, наколькі гэта павінна было быць круто. Ты проста хіба адна з мільёна. Ты заходзіш у любы пакой, і ўсе іншыя людзі ў гэтым пакоі мужчыны. Я часам пра гэта думаю. Зараз гэта амаль што сябе немажліва ўявіць, але так было. І гэта вельмі круто, што так атрымалася, і была такая жанчына, і яна была з Беларусі, як мы даведаліся. Профессор, Так. сколько будет зарабатывать в университете в Швейцарии? Усе навуковыя супрацоўнікі атрымоўваюць прыблізна аднолькава, усе PhD-студэнты атрымоўваюць аднолькавы заробак. То бок ёсць нейкі рэгламент, колькі можа мінімальна атрымоўваць прафесар. То бок, я думаю, у нейкіх social sciences, дзе я працую архітэктуры, гісторыі, пачынаючы ад 250 тысяч в год. І гэта толькі твой заробак, плюс, калі ты прафесар, у тебя ёсць свая кафедра, яшчэ даецца досыць вялікі бюджэт на ўсю кафедру. То бок гэта вельмі крута, ты фінансуеш не толькі сябе, але ў тебя ёсць мажлівасць наймаць людзей на працу і як бы праводзіць даследаванні. То бок, пачынаючы ад 250 плюс, я думаю, калі ты прафесар з досыць вялікім стажам і таксама у нейкім больш тэхнічных сферах, гэта можа быць 350 плюс, і я думаю, верхушка, не ведаю якая, 500, 600. Да, я вот переведу на себя. Чтобы просто 20 тысяч евро в месяц примерно зарабатывает профессор. А ты переживал, коли бачу, что яйцо коштует 1 евро, не? А я Да. реально переживал. Доктарскія пасады таксама ў залежнасці ад кантракта, але ад 90 до 120 тысяч у месяц. В месяц, в год. І таксама залежыць ад таго, у якім кантоне вы жываце ў Швейцаріі, розныя падаткавыя схемы. Напрыклад, у Цюріхе адна з самых нізкіх падаткавых схем, гэта недзе самы базавы падатак, які ты плаціш, гэта 8-9%. То бок гэта вельмі мала насамрэч. Хочу зрабіць невялічкі бліц. Мы ведаем, Давай. што беларускія жанчыны, яны вельмі класныя, яны вельмі крутыя. І ты, як секс-сімвол, По версии 2 человек. ну, не припиняйся, Дякую, дякую третьим. а бярэш ідеальную жанчыну. Ідеальную жанчыну ад трыгона. Идеальную женщину. Ну, историчная постать, не, потому что сучасных лепш не брать, жонками не видишь. Можно не даровать. Я хочу тебе предложить сделать такой идеальный портрет. Идеальный белорусский, которая прям будет супер топовая по определенным качествам. Это выклик принятый, поехали. Решительность. От кого берет это идеальное белорусское? Я думаю, что это Лариса Геніуш, выбітная беларуская паэтка, чалавек, які па сутнасці была вельмі крутой і мужная. Яна до конца свайго жыцця нават не прымала савецкае грамадзянства, шмат сидзела па лагерях, ніколі сабе не здрадзіла. Гэта круто. Предприимчивость. От кого берем предприимчивость? Мало хто ведае, але беларускі ўжо даўным-даўно даказалі ўсяму свету, што яны ў бізнесе вельмі добра разбіраюцца. У нас былі такія паспяховыя прыклады, як Іда Розенталь, гэта жанчына, якая придумала сучасныя бюстгальтэры. І ёсць яшчэ адна байка пра Рохлю Фрумкінг. Мала хто ведае пра яе, мала што пра яе захавалася, але здаецца, што гэта менавіта тая асоба, якая стварыла тое, што цяпер называецца заводам Аліварія. Нешта застаецца на стагоддзе. Смелость. От кого стоит взять смелость? Ну гэта неяк вельмі блізка да Геніуш, але каб не паўтарацца, давай назовем сучасную персону. Это Калеснікова? Тупое пытанне. Чаму? Ведаеш, пытанне настолькі тупое, што я нават не ведаю, як на яго адказаць. Яна рызыкуе ўласным жыццём дзеля нас. Забота.
Калі казаць пра клопат, я думаю, самая крутая гэта Марыя Магдалена Радзівіл, чалавек, які выгадаваў вельмі значную частку беларускай культуры. Яна была буйной мецэнаткай, яна падтрымлівала таварыствы цярозасці, школы, выдавецтвы, газеты, падтрымлівала беларусізацыю каталіцкага касцёла і гэтак далей. То бок, вось гэта сапраўдны клопат. Ну і шмат, конечно, військовую школу она адчыніла беларускамоўных. И давай просто финально. Доброта. Усе беларускія жанчыны добрыя. Гэта ж правда, не? Было б вельмі цікава паслухаць ад вас, якія якасці беларусак асацыіруюцца ў вас з якімі канкрэтнымі асобамі. Усім любоў. Марыя Магдалена Радзівіл. Першая таксама, якая убіла флагшток на швейцарскай тэрыторыі, была вядомая, выбітная, дапамагала беларусам, беларускай культуры, літаратуры. Нават калі стала ўжо, згубіла ўсю сваю маёмасць, все свае грошы, там амаль раздавала, апошняе падтрымлівала наших літаратараў. Канешне, таксама трэба ёй аддаваць пашану. І калі вы раптам тут знаходзіцеся ў Швейцарыі, ну знайдзіце час, хопіць хадзіць па гэтым кабакам і барам. Схадзіце, паглядзіце, пачытайце пра гэтых жанчын, наведайце, пакладзіце ім кветкі. Будьце беларусамі. А чым яна яшчэ такая выбітная? Чалавек, які мог, як у сённяшнія часы, калі рабіць паралелі, не вылазіць са сваіх яхт і прыватных самалётаў. Ультрабагатая жанчына знаходзіла і час, жаданне, цярпенне займацца беларускімі справамі, падтрымліваць беларусаў, падтрымліваць літаратуру. Гэта яна падтрымала Максіма Богдановича ў свой час. Яна падтрымала ў 17-м годзе таксама абвешчванне БНР. Яна была саўдзельніцай ва ўсім гэтым. Прыйшлі часы, калі прыйшлі камуністы. Вось так, па шчелчку яна згубіла амаль усё. Збегла ў Польшу, пасля ў Каўнас у Літву, пасля ў Германію. І апошнія гады яна праводзіла тут у Швейцарыі. І нават тут яна не пакідала беларускія справы. А Магдалена мы ведаем, што яна ў канцы свайго жыцця далучылася да сёстр дамініканак, пражывала ў доме для сталых людзей, ну і хадзіла ў гэтую царкву, куды мы зараз таксама паедзем, наведаем. Амаль 80 год пралежала ў Фрыбурзе разам са сваёй дачкой. І ўжо калі пасля эксгумацыі ейная дачка паехала ў Польшу да свайго мужа, да сваёй сям'і там, да сям'і па мужу. Ну а Магдалена Радзівіл была перапахавана ў Менску ў касцёле Святога Роху. І можа быць, неўзабаве да яе далучыцца ейны муж. Горад Фрейбург, Швейцарія. Менавіта тут, у гэтую царкву дамініканак, прыходзіла наша выбітная беларуска Марыя Магдалена Радзівіл. І тут яе не стала. У 45-м годзе, акурат перад перамогай у другой сусветнай вайне, яе не стала, і тут яна была пахавана. Калісьці мне невядомае месца. Хто б ведаў, што так часта сюды будуць прыязджаць беларусы. А я ўжо тут, можа быць, 20-й раз. А з беларусамі, ну, тут вельмі сюды часта прыязджаюць беларусы. І не проста так, таму што тут реальна ёсць, ну, геаграфічная, гістарычная кропка для беларуса, так. Ну, калі вы пабачыце, тут літаральна вось тут ёсць могілкі, дзе калісьці была пахавана Магдалена, мы да яе пойдзем. Вельмі класная царква, мы туды таксама зойдзем, там можна пасядзець, паразмаўляць, запісацца. І калі было перапахаванне Марыі Магдалена Радзівіл і была знішчана яе магіла. Месца гэтае вольна зараз. Было прынята рашэнне, што нам для беларусаў у Швейцарыі патрэбна захаваць гэтую кропку. Патрэбна захаваць гэтую кропку, памяць. Было вызначана адкрыць тут мемарыяльную дошку. Акурат вось тут, глядзі. Гэтая дошка, трэба адзначыць, выраблялася ў Менску. Калі паглядзець, тут ёсць выява, зроблены па здымку Магдалены. А таксама ўнізе мы бачым ейны сямейны герб. Ну і, конечно, безумоўна, вельмі важна, што яшчэ раз знянацку ў Швейцарыі мы сустракаем беларускія словы, беларускія літары. Напісана па-нямецку, а таксама і па-беларуску. Натхняе вось гэты подпіс «Великая патрыётка Беларусі, мецэнатка беларускай культуры». Менавіта «Великая патрыётка Беларусі». Гучыць вельмі крута. І трэба сказаць,
адзначыць, што кожная літара на гэтай дошцы вымярялася і удакладнялася. Марыя Магдалена Радзівіл, гэта не сакрэт, ўсё ж такі падтрымлівала беларусаў, полькай сабе не лічыла. У яе былі напружаныя адносіны з польскімі багацейшымі людзьмі і сем'ямі, дварамі. Польская інтэлігенцыя не любіла яе. Это была адна з прычын, чаму яна шмат вандравала, жыла ў Лондоне, абралася шлюбам у Лондоне з Нікалаем Радзівілам. І калі яны адчувалі, што польская інтэлігенцыя недалюблівае іх абодвух, было імі прынята рашэнне пераехаць у Беларусь у маёнтак Кухцічы ля Узды. Сёння гэты маёнтак знаходзіцца на тэрыторыі аграрнага вучылішча. Зараз гэты маёнтак, а таксама кальвінскі збор, апошні, які захаваўся у Беларусі, знаходзіцца на тэрыторыі гэтага коледжу ля горада Узда. Рыгор, ты уражен? Я великий фанат Марии Магдалины Радзівіл. Давно закаханы. Это все вельмі круто. Першапачаткова я настойваў на тым, каб мемарыяльная дошка, памятная дошка, была павешана дзе-небудзь тут. Але царкоўная, як там кажуць, рада не падтрымлівала гэту ідэю. Мы абралі самыя такія цікавыя месцы, дзе яны былі не заняты, вось або гэта сцяна, альбо вось тут. Але царкоўная рада не падтрымала, але дала нам магчымасць павесіць ля цэнтральнага ўваходу, а не дзе-небудзь там у кутку, там некім. І калі была эксгумацыя, скрыні было дзве. Першую скрыню было мне прасцей перавесці ў Варшаву. Это быў еўразвяз, і не патрэбна было аніякіх натарыяльных давернасцей, ніякіх перакладаў на рускую мову, таму што Магдалену я перавозіў праз Чырвоны канал на мяжы, там, дзе Брэст, каменны лог, ці як ён завецца. Ну, але, трэба сказаць, мытнікі паставіліся вельмі, не з павагай, но вельмі карэктна да ўсяго гэтага. Не было ніякіх там праблем. Яны сказалі, вот, паставьте там рентген, запомніце фармуляр, што везлі. І шчаслівага пуці пажадалі. Вельмі было беспраблемна. Памятаю, гэта быў акурат 5-й ці 6-й з'езд беларусаў свету, які праводзілі раней у Менску. І там ось і было абвешчана, што вось яна вярталася. Шмат сіл было ў той час, якія казалі, нам нельга пра гэта абвяшчаць, пра яе вяртанне. Пакуль таму, што вось гэта, гэта, такія-то абставіны, такія-то рызыкі. Яна сюды прыехала, цяпер яе трэба захаваць, і вяртанне будзе агучвацца пазней, калі мы будзем да гэтага гатовы. Яна уцякала вельмі безмолвна, і сюды павінна вяртацца вельмі гучна, і людзі павінны ведаць і сустракаць яе. Гэта было такі эфект выбухоўкі. В касцёле Святога Роха яны пахаваны. Расскажи, пожалуйста, как выглядала сама церемонія перапахавання? Было адчуванне, што не хапала месца для жыхароў. Было адчуванне, што беларусам гэта было важна і не занадта на руку дзяржаве і тэлебачанню пра гэта абвяшчаць, але не ўдзельнічаць не маглі. Таму было і тэлебачанне, радыё, газеты, былі ўсе, і ютуберы. Сабралася вельмі шмат нашчадкаў, якія папрыязджалі з Польшы. Я лічу гістарычная падзея таксама. Навошта табе гэта? Навошта табе вось гэты галаўны боль? Справа ў тым, што дабрачынны фонд Марыі Магдаліны Радзівіл гэта пракладкі, мы адмываем грошы. Я жартую. Я з'яўляюся кіраўніком фонда Марыі Магдаліны Радзівіл. А Магдалена Радзівіл і Нікалай Радзівіл і гэтак далей, это прямая сувязь з гэтым фондам. Сам фонд быў заснавальны на падставе перапахавання Марыі Магдаліны Радзівіл, які паставіў сабе задачы займацца беларускімі справамі. Ну а чым займацца ў жыцці? Хадзіць на фітнес ці дубасіць кальян? Разумееце, чым? Гэта і так ёсць. Задаецца пытаннем, а навошта ты жывеш тады ўвогуле? Для мяне было заўсёды пытанне важным. Мае сыны павінны мною ганарыцца і браць прыклад з мяне. Таму гэтым займаюся я. Чаму гэтым фонд займаецца? Таму што гэта прамы накірунак задач, тых задач, якія прапісаў сабе сам фонд.
этом месте была похована Магдалена. Выглядала плита менавіта ось так. Такое же самое займала место. Побач. Внутри лежало 2 человека. На жаль, плиту заховать не атрымалася. Ані плиту, ані лічбы. Фірма, яка праводзіла эксгумацыю, знішчыла гэты бетон. Яны палічылі, што нам не патрэбна. Нам прыйшлося бы павазіцца з гэтай плітой, тому што яны там па 400 кілаграм. Тое ж самае мы зрабілі ўсё ж такі з перапахаванні з Мітрука Бядулі ў Казахстане, дзе фірме, якая рабіла дэмантаж помніка, ледь не вілкамі разбіралі гэты помнік, каб захаваць літары, каб нічога не палопалася, не патрэскалася. Кантэйнер цынкавы, труна, у якім перавозіліся парэшткі з Мітрука і Бядулі, замест 10 кілаграм важу, што 85 кілаграм ці што. Толькі таму, што там внутры быў бетон. І цяпер гэтыя кавалкі яго магілы знаходзяцца пад шклом в музеі. Зараз з'яўляецца, хто б падумаў, экспанатам. А каб мы не казалі асцярожна, мог з'явіцца проста смеццем. На жаль, тут мы не паспелі захаваць гэты бетон. Менавіта тут мы збіраліся беларусамі, складалі кветкі, распавядалі, хто такая Магдалена, і па традыцыі дзядоў пасля шлі ў рэстарацыю і так далей, каб адсвяткаваць гэты дзень. У тебя какие уражения? У меня топовое ўражанне, хоць конец, калі мы приехали на место, дзе была пахаваная Мария Магдалена Радзівіл, конечно, крыху сумнавата, ведаеш, трэба признаць. У гэтым сериале мы рассказываем топовыя гісторыі пра топовых беларусак і беларусаў і робім гэта, спрабуем гэта прынамсі зрабіць натхнянне. А тут, конечно, гісторыя крыху дзерьмовая да беларусаў, да? Таму што чалавек прысвяціў ўсё сваё жыццё Беларусі, патраціў усе свае грошы на гэта. І пасля з цяжкасцю нават вяртаўся ў Беларусь, да? Прах з цяжкасцю вяртаўся ў Беларусь. Таму гэта крыху дэматывуе. Хаця, вось, што самае важнае, гледзячы ні на што, не забываць, якой дзерьмовай не была бы наша гісторыя, калі мы валодаем, то мы можам перепісаць і зрабіць, каб усё было топ. Остапеня собрался переписать историю. Ну а мы просим вас написать историю этого канала, там, как подтримать нас, как это видео про крутых белорусок, про Тумаркину, про Марину Магдалену Радзівіл. Побачила як мага больше людей. Калі ласашка, лайк, коммент и подпишитесь на канал, бо это вельмі дапамагае ў распаўсюдзе відэа. І просто подписывайся, каб не пропустить новую серию. Мы зараз вось адсюль з гэтай прыгажосці гоним далей. Наша наступная кропка — Базель. Поехали! Все, до сустрэчы ў Базелі, а мы погнали далей. Блин, беларусы, вы классные, беларусашки, вы найлепшие. Все, пакуль.